Больш за 200 аб'ектаў абнаўляюць у Полацку да дня беларускага пісьменства. Гатоўнасць старажытнага горада да святкавання ацанілі члены нацыянальнага арткамітэта на чале з намеснікам прэм'ер-міністра Беларусі Васілём Жарко. У раёнах Віцебскай вобласці працягваюцца кадравыя перастаноўкі ў органах улады. Уладзімір Аўдошка ўзначаліў ушацкую вертыкаль, а Уладзімір Быкаў – расонскую. Беспрэцэдэнтная акцыя ў Віцебскім раёне, запуск шыракапалага рака ў возера Асінаўскае. Больш за 100 асобін прывезлі сюды з Шумілінскага раёна. У эфіры навіны Віцебскай вобласці, у студыі Наталья Байнарович. Добрый вечар. Больш за 200 аб'ектаў абнаўляюць у Полацку да дня беларускага пісьменства. Гатоўнасць старажытнага горада да святкавання напярэдадні ацанілі члены нацыянальнага арткамітэта на чале з намеснікам прэм'ер-міністра Беларусі Васілём Жарко. Яны наведалі мастацкую галерэю, Полацкі дзяж-універсітэт і музей беларускага кнігадрукавання. Абмеркавалі ключавыя моманты падрыхтоўкі да маштабнага свята, праграма якога яшчэ ў стадыі распрацоўкі. Месцам правядзення дня беларускага пісьменства родны горад першай друкара Францыска Скарэны становіцца ў трэці раз. Сёлета гэта асабліва сімвалічна. У Полацку адзначаць 500-годдзе беларускага кнігадрукавання, а сам горад адсвяткуе 1155-й дзень нараджэння. Мы сегодня посмотрели те объекты, на которые будут показаны, и их готовность. И председатель райисполкома, зампред облсполкома и все службы доложили о том, что все мероприятия будут выполнены. Концепцию мы утвердили. Разработана не только концепция, но и символ, который будет города, символ праздника. И, как мы понимаем, в Полоцк приедут и дипломатический корпус, и писатели с многих стран, и гостей. Это действительно город заслуживает особого внимания. Поэтому праздник, я надеюсь и уверен в том, что он будет проведен на самом высоком уровне. Дзень беларускага пісьменства Полацк прыме 3 верасня. У праграме святкавання фестываль кнігі, прэзентацыя манет, адкрыццё помніка Полацк калыцкай беларускай дзяржаўнасці. У раёнах Віцебскай вобласці працягваюцца кадравыя перастаноўкі ў органах улады. Уладзімір Аўдошка ўзначаліў ушацкую вертыкаль, а Уладзімір Быкаў – расонскую. Мясцовыя саветы дэпутату аднагалосна зацвердзілі кандыдатуры новых кіраўнікоў. Павіншаваць і паставіць перад імі задачы прыехаў старшыня абласнога савета дэпутатаў Уладзімір Цярэнціў. Падрабязнасці ў Артура Смалякова. У зале пасяджэння ушацкага райвыканкама аншлаг. Пазнаёміцца з новым кіраўніком жадае кожны. Уладзімір Аўдошка, зямляк, працаваў дырэктарам цэнтра занятасці, намеснікам старшыні райвыканкама па эканамічных пытаннях. Ведае раёны людзей, умее ў сціплыя тэрміны вырашаць задачы. Працы яму хопіць. Сёння ушацкі раён забяспечвае сябе толькі на 30%, астатнія 70% датацыі. У эканоміцы краю занята ўсяго 5,5 тысяч чалавек, і з кожным годам спецыялістаў все меньше. Нужен результат. Для этого должен быть во всех настрой на конечную цель, на работу и железная дисциплина. Краеугольным камнем для каждого руководителя и для председателя исполкома это будет занятость населения, создание новых рабочих мест и выплата зарплаты. Вы прекрасно это все слышали, знаете, что на сегодняшний день, к сожалению, не в самом лучшем положении находится наш район. Но я хочу сказать честно, мне бы хотелось здесь жить долго и счастливо, и чтобы наш район все-таки был район привлекательный для жизни. Магчымасць забяспечваць сябе ў раёна ёсць. Каб дасягнуць выніку, трэба працаваць не пакладаючы рук, адзначыў старшыня абласнога савета дэпутата Уладзімір Цярэнціў. Перш за ўсё ён арыентаваў мясцовую ўладу на вырашэнне сацыяльных пытанняў. Занятасць, зарплата, прыярытэты, якія павінны заставацца ў цэнтры ўвагі. Разам з сельскай гаспадаркай важна развіваць аграэкатурызм, прыцягваць дзелавых людзей, якія гатовы укладваць грошы ў прыроду ушатчыны. Край Богом данный. Сегодня есть пустующие дома. Тогда вы давайте заниматься и вот этим. Давайте находить под эти пустующие дома, которые находятся сегодня у нас в деревнях, жителей Полоцка, Новополоцка. Сегодня приходят туда люди, начинают обустраиваться, деревни оживают. Пускай даже не будут приезжать только на дачный период.
З тэмпамі сацыяльна-эканамічнага развіцця праблемы і ў расонах. Не хапае фінансаў і кадраў. Выправіць сітуацыю дапаможа ініцыятыўны і вопытны кіраўнік. Уладзімір Быкаў родам з Верхнеадвіншчыны. Працаваў старшынёй калгаса, быў першым намеснікам старшыні райвыканкама. Дзякуючы намаганням гэтага спецыяліста значна павялічыліся аб'ёмы вытворчасці і рэалізацыі прадукцыі краю. Верхнеадвінскі раён занеслі на абласную дошку гонару. Адаптавацца да новых умоў, выправіць сітуацыю у расонах – головная задача нового кіраўніка. Первоочередная задача, наверное, это сегодня завершить посевную, чтобы нам спокойно подготовиться, как я уже перед активом говорил, подготовиться к кормозаготовке, то есть обеспечить животноводство кормами. Ну и первое, конечно, это будет кадровое. Конечно, будем разговаривать с людьми, разбираться, знакомиться. Нам необходимо нарастить продукцию. Нарастим продукцию, будет что реализовать, будет у нас выручка, с выручки мы сможем людям платить достойную зарплату. Уладзімір Цярэнці упэўнены, расоны могуць дагнаць у развіцці альма-матар Быкава, але задача нялёгкая. Каб атрымаць вынік, трэба шмат зрабіць у добраўпарадкаванні і сельскай гаспадарцы. Адзінай камандай неабходна прыкласці ўсе намаганні для таго, каб людзі атрымлівалі дастойную зарплату і заставаліся ў раёне. Задачи, конечно, у каждого отдельные, но в первую очередь это первое – создание новых рабочих мест, создание новых предприятий, привлечение инвестиций. Ну и, конечно, задача ставилась всем сегодня район дотационный, район должен зарабатывать. Дотация должна уменьшаться, район должен жить за счет своих налоговых и неналоговых поступлений. Вот это основная задача. Старшыня абласнога савета дэпутатаў адзначыў, што ініцыятывы, старанне і дасведчанасць новых кіраўнікоў абавязкова будуць заўважаны і падтрыманы. Галоўнае – жаданне працаваць добрасумленна, адказна і прафесійна. Артур Смалякоў, Кирилл Кайсберг. Навіны Ушачы, Расоны. Анамальна халодная і зацяжная вясна сёлета прымусіла аграру ў Віцебскай вобласці перагледзець структуру пасяўных плошчаў. Замест запланаваных 212 тысяч гектараў, адведзеных пад яравы збожжавы клін, засеялі толькі 140 тысяч. Астатнія плошчы засяваюць аднагадовымі травамі, якія пойдуць на кармы. Майскія маразы і снег адбоўна адбіліся не толькі на ўраджай збожжавых. Сур'ёзна пацярпелі пладовыя дрэвы і ягадныя культуры. Тэму працягне Інна Кірыенкава. Напалову голыя кусты парэчак і крыху пачарнелая чарнаплодная рабіна. Такую карціну можна зараз назіраць на палетках Ложаснянскай гатункавай прабавальнай станцыі пладова-ягадных культур. За 11 год работы тут такое ўпершыню, заўважае дырэктар Леонид Шыцік. З горачы ён аглядае свае плантацыі і спрабуе сябе суцешыць. Парэчка не яблыня, мае здольнасць узнаўляцца. Але ж відавочна адно – добрага ўраджаю ўжо не будзе. Вельмі пацярпела ад вясенніх маразоў і чарнаплодная рабіна. Сдавалась бы самая морозоустойливая культура. Немножко угнетенная, но будет урожай не тот, который бы хотелось получить. Урожай будет значительно ниже. Ягода будет мельче, и такое количество ягод не будет на соцветии, как обычно бывает. Менш дасталося сёлета яблыням, и только тому, что яны звычайно прачынаюцца пазней. Цветочные почки есть. Самое главное, чтобы не было больше морозов никаких. Обработки мы сделали. Урожай будет. Апошнія гады ў гаспадарцы стабільна атрымлівалі да 400 тонн яблыкаў і 35 тонн ягад. Самы вялікі ўраджай звычайна давалі парэчкі і чарнаплодная рабіна. Аднак сёлета гэтага не атрымаюць. На ягодных я считаю, что 70% мы не получим того урожая, который хотелось. В частности, по смородине. По черноплодной рябине мы получим где-то процентов на 25-30 меньше урожая прошлогодних даже. Не радуюць сёлета і хлебныя палеткі. Пачыналіся ўбор раней звычайнага, потым з-за моцных працяглых дажджоў вымушаны былі спыніць работы. Добра выглядаюць тыя культуры, якія сеялі раней у сярэдзіне красавіка, заўважае галоўны аграном гаспадаркі Рудакова Дзяніс Церашкоў. Вот, несмотря на то, что не было долго всходов, долгое время, семена образовали хорошую корневую систему, была низкая погода, это способствовало образованию корневой системы. И я думаю, что, видите, оно пошло куститься. И я думаю, что хороший урожай с этого поля должны получить. У гаспадарцы звычайна збіраюць да 60 цэнтнераў з гектара элітнага насення. Сёлета атрымаць такі ўраджай будзе складана. Найбольш цяжка прыйшлося заходнім раёнам, дзе засеяць паспелі ўсяго толькі палову яравога кліна. В связи с климатическими, как я говорил ранее, условиями запоздали с этим посевом, и сейчас они перекинули всю свою технику не на посев яровых зерновых культур, на посев однолетних трав, кукурузы, будут сеять проса, пайзы, то есть будут пополнять кормовую базу для производства животноводческой продукции.
Уся надзея на азімыя культуры, якія звычайна даюць найбольшы ўраджай збожжавых. Сёлета яны нядрэнна перазімавалі і моцна не пацярпелі ад вясенніх катаклізмаў. Інна Кірыенкава, Александр Прыстаўка, навіны Віцебск. У фармаце адкрытага дыялогу ў Віцебску адбылася 34-я справаздачна-выбарная канферэнцыя Віцебскай абласной арганізацыі грамадскага аб'яднання БРСМ. Абмяркоўвалі дзейнасць за апошнія 3 гады і вызначалі, як будзе развівацца Віцебская абласная арганізацыя БРСМ у бліжэйшай перспектыве. У зале сабраліся актывісты піар-вічак, пераможцы абласных і рэспубліканскіх конкурсаў, маладыя навукоўцы, байцы студэнцкіх атрадаў, валанцёры. Прыярытэтныя напрамкі дзейнасці арганізацыі маладыя людзі прадэманстравалі ў выставачнай экспазіцыі. Сярод дасягненняў абласной арганізацыі перамогі ў рэспубліканскіх конкурсах і праектах. Студэнт года, каралева вясна, уладар сяла, валанцёр года, добрае сэрца. Інтэрнэт-прэмія БРСМ «100 ідэй для Беларусі». Я придумал приложение на Android под названием «Библиотека для школьника». С помощью моего приложения «Библиотека для школьника» учащиеся смогут быстро найти нужную им информацию и проверить свои знания, пройдя тесты. БРСМ – это возможность личности развиваться, возможность студенту развиваться. По сути, это молодежная организация, которая преследует интересы молодых студентов, учащихся, и поэтому она дает им все предпосылки именно для развития. Действительно, организация много что делает. Много делает сегодня по воспитанию молодежи, по военно-патриотическому воспитанию, по воспитанию любви к своей родине. Это и волонтерское движение, это и стройотрядовское движение, которое особенно развито у нас на территории нашей области. Вырос, конечно, однозначно организация выросла за эти годы. Очень важно, что сегодня доходит практически до каждого молодого человека, делает то необходимое, действительно, чтобы найти вот ту изюминку, чтобы найти, скажем, тот подход к нашим молодым людям, то, что их интересует. Традыцыйна асноўны напрамак дзейнасці БРСМ – арганізацыя другаснай занятасці, стварэнне студэнцкіх атрадаў розных профіляў – будаўнічых, сельскагаспадарчых, педагагічных, медыцынскіх, сервісных, экалагічных. Напярэдадні канікул ідзе актыўнае фарміраванне студатрадаў. Віцебская абласная арганізацыя грамадскага аб'яднання БРСМ аб'ядноўвае больш за 57 тысяч актывістаў. Першым сакратаром абласнога камітэта БРСМ на справаздачна-выбарнай канферэнцыі абраны і Віктор Глушын. Новы сквер на выездзе з горада пакінулі ў Віцебску удзельнікі 14-го рэспубліканскага экалагічнага форуму. Сваё дрэва тут пасадзіў міністр прыродных рэсурсаў, аховы навакольнага асяроддзя Беларусі Андрэй Каўхута. Нагадваць пра гэтую падзею віцяблянам і гасцям горада цяпер будзе камень з памятнай дошкай у гонар закладкі сквера. Акрамя таго, удзельнікі форуму арганізавалі беспрэтэндэнтную акцыю – запуск шыракапалага рака ў возера Асінаўскае, што ў Віцебскім раёне. Больш за 100 асобін прывезлі сюды Шумерынскага раёна. Новае месца для будучай папуляцыі рэдкага чырванакніжнага віду выбіралі надзвычай старанна. За перасяленне адказвалі супрацоўнікі Акадэміі навук Беларусі. На первом этапе мы обследовали несколько озер, пришли к, так сказать, заключению, что вот это наиболее подходящее по многим причинам, прежде всего по биологическим, озеро подходит для их жизнедеятельности, ну и в то же время удобное под охраной находится этот водоем. И вторая причина, значит, тщательного подбора, тут не должно быть второго нашего аборигенного вида, длиннопалого рака, который, в общем-то, если они совместно живут, он вытесняет нашего широкопалого. Каждый год мы теряем одну-две популяции, точно теряем из-за разных причин. В основном это рачья чума. Процессу исчезновения надо противопоставить вот их, так, создание новых. Навукоўцы будуць сачыць за тым, як шыракапалы рак прыжывецца на новым месцы, а глобальнага выніку акцый павелічэння папуляцыі можна чакаць толькі гадоў праз 5. Шыракапалы рак занесены ў чырвоную кнігу Беларусі ў 1981 годзе. Від знаходзіцца пад пагрозай знікнення, і менавіта рассяленне ў новыя вадаёмы з'яўляецца найбольш эфектыўным спосабам яго захавання ў прыродзе. Выпуск навін на гэтым завершаны. Я з вами развітваюсь. Партнер прогноза надворья – холдинговая компания «Пинскдрев». Встречай Витебск с 18 по 21 мая. Грандиозная выставка-продажа мебели «Пинскдрев». Новые коллекции, мега-скидки, особые условия рассрочки до 18 месяцев. Все подробности на сайте pinskdrev.by. «Пинскдрев» везет вам Витебск.
У ближайшие сутки по области чакаецца пераменная воблачнасць, пераважна без ападку. Ветер няўстойлівы 3,8 метров за секунду. Температура паветра ноччу плюс 2,7, па ўсходзе на глебе замаразкі до -1, днём плюс 15-20. У Віцебску пераменная воблачнасць без ападку. Ветер паўночны 3,8 метров за секунду. Температура паветра ноччу плюс 2,4, на глебе замаразкі до -1, днём плюс 15-17.